Другі тыдзень запар беларускія заўзятары маюць магчымасць на ўласныя вочы назіраць за двубоямі Беларусьбанк вышэйшай лігі. Наўрад ці хто з наведвальнікаў арэну дэбютным туры пашкадаваў пра час, прабаўлены на трыбунах. Таму і зараз, напэўна, скіруюцца на стадыёны. Мы ж звяртаемся да людзей, што яшчэ сумняваюцца, ісці на футбол ці не. Імкнемся праз анонс самых цікавых сустрэч тура заахвоціць людзей далучыцца да футбольнага свята. Настаўнік гараджан Андрэй Разін у мінулым туры дэбютаваў як самастойны трэнер каманды вышэйшай лігі. Атрымалася годна, яго падначаленыя падзялілі ачкі з чацвёртым калектывам краіны – Віцебскам. Зараз на тым жа штучным полі роднай арэны ў Ленінскім раёне сталіцы прымаць валадара нацыянальнай бронзы. Прызвычайнасці да газона на баку гаспадароў перавага, у недахопе класа ды майстэрства слабіна. У супрацьстаянні шэрагу былых дынамаўцаў з экс-аднаклубнікамі дадатковая матывацыя. Ды і самому Разіну белаблакітныя былі амаль 100 сустрэч футбольнай кар'еры роднай сям'ёй. У 2004-м ён разам з мінчукамі зваёўваў адзіны ў кар'еры чэмпіёнскі тытул. Па іншы бок барыкад матывацыя зашкальвае ў Дмітрая Антилеўскага. У нядаўнім мінулым ледзь не лепшы форвард Мінска год таму пайшоў на павышэнне. Але пакуль у складзе «Дынама» не замацаваўся. Вось і ў пераможнай гульні 1-0 супраць Славіі правёў на полі ўсяго гадзіну, хоць і выйшаў у старце. Але героем таго вечара стаў Ягор Зубовіч, што правіў першы мяч у першынстве пасля вяртання на Беларусь з экзатычных вандровак. Вядома, што легіянерскі складнік «Дынама» выглядае больш эфектыўным, чым у Мінска, а таму менавіта госці разглядаюцца як фаварыты пары. Цэнтральны матч тура гуляецца ў гародні, дзе мясцовы клуб паспрабуе ўмацаваць свае пазіцыі ў табліцы пасля стартавай перамогі над Гомелем 3-2. Рабіць гэта хлапцы Ігара Кавалевіча будуць без Атыменка, які тыдзень таму выйшаў на замену і атрымаў чырвоную картку. Аднак і без яго Нёману ёсць на каго спадзявацца. Мяркуйце самі, нават цэнтральныя абаронцы каманды адзначаюцца дублямі. І неістотна, што Кантарыя забіў у першым туры і ў свае, і ў чужыя. Пасля 45 гулень увогуле без галоў гэты дуплет, магчыма, прадвеснік адкрыцця новага таленту грузіна. Аднак Шахцёру ёсць чым адказаць. Тут і вопытныя разбуральнікі, што дазволілі «Тарпеда» толькі раз за 90 хвілін прабіць у створ, і крэатыўныя хавы. Магчыма, крышку не хапае ўзаемаразумення групе наступу. Аднак Сергей Ташуев за тыдзень хутчэй за ўсё карэктыву ў яе дзеянні ўнёс. А таму гаспадарам прыйдзецца мінімізаваць уласныя памылкі, каб мець шанец на пазітыўны зыход. Гульня цікавая яшчэ і тым, што сустрэнуцца цэлыя плыні гульцоў нашай зборнай. Нёман выкарыстоўвае звяно з моладзевай каманды. Шахцёр дае рады аснове белакрылых. Вось і гледзьма, чыя возьме – моладасці ці вопыт. Яшчэ адно змаганне ў сталіцы штурхане твар да твару каманды, што дэманстравалі вельмі прывабную гульню тыдзень таму. Праўда, у рознай стылістыцы ды з палярным вынікам. «Тарпеда» адбівалася ад навалы срэбранага прызёра 2018 і скарылася толькі за 6 хвілін да свістка. Пасля стандарту мінчукі не дагледзелі за гарняком Мікалаем Янушам. Аднак у астатнім разбуралі яны выбітна і справакавалі публіку на кампліменты як у адрас брамніка Сцяпанова, так і ў гонар трэнера Нявінскага. Той дысцыпліну ў складзе наладзіў і ў контрнаступ навучыў няблага бегчы. Таму таймаваць ваўкоў у хатняй гульні мінчукі, напэўна, прыдатныя. З іншага боку, Іслач у афіцыяльных гульнях 2019-га яшчэ не саступала. Пасля таго, як падначаленыя Жукоўскага прайшлі ў чвэрцьфінале Кубка БТ, яны адчулі прагу да пабед. І тыдзень таму задаволілі яе праз дубль Макася ў браму гарадзей. Без траўмаваных Патоцкага ды Бычанка сярэдняя лінія ваўкоў выглядае крышку станчонай. Аднак універсалізм легіянераў павінен дапамагчы гасцям выправіць гэты крэн.